Прывітанне! З вами зноў Марылька, а таксама Вольга Палуніца і Мілава. І сёння нам з вами спатрэбіцца, што, Мілава? Ножницы. Ножнички, оловок и две палочки. Клейкая лента. Паперка. Паперка. Так, супер. А яшчэ нам спатрэбіцца жабка, якую мы выціналі ў мінулым відэо. І гэтая жабка пойдзе прасіць прабачэння ў чарапахі, якую мы будзем выцінаць зараз. Ну што, Мілава, хто будзе маляваць чарапаху? Я, ці ты, ці можа цёця Оля нам выражаць чарапашку? Я выстригать буду. Ты будешь выстригать. Добра, цёця Оля будзе маляваць, а я буду подказваць. Добра? Ну, домовились. Итак, Милавочка, я попрошу тебя, склади, коли ласка, папірку удвоя. Нет, не так, на два, ну, поменьше. Угу. Угу. Добре. Так, Марилька, ходи на іншу руку. Малювати же я буду? Конечно. Треба зараз намаляваць панцир чарапахи. Конечно, малюем панцир. Так, гэта палова овала. Зараз трэба намаляваць галаву. Дакладней палову галавы. Лапку. Заднюю лапку. И маленечкі хвостик. Так, ну что ж, Мілава, твоя черга, ты зараз выразай. Добре. Такая атрымалася жабка. Але гэта ж яшчэ пакуль не выцінанка. Гэта просто сілуэт жабкі, так, Мілава? Не жабка, а чарапашка. Ой, дакладна. Я памылілася. Ну, усё роўна, гэта яшчэ толькі сілуэт чарапашкі. Зараз мы зробім з гэтага сілуэта выцінанку. Оля, дапамагайце. Угу. Мы зробім роцік у чарапашкі. Вочки. Вочки зробім у чарапашкі. Зробім на лапках пальчики. А таксама на панцирі зробім малюнок. Тетя Оль, тут вельмі складаны малюнок вы нейкі придумали. Ну так, мне хочется, каб чарапашка была прыгожая. Ось. Ой, адмыслова. Ну, зараз, Мілава, твоя черга выцінаць. Ну, ось така атрымалася. У тебе вельмі цудоўная чарапашка атрымалася, Мілава. Ты малайчынка. О, ну што ж, супер. А зараз трэба чарапашку і жабку приклеіць на палочку. Угу. Мілава, вот так я покладу. Ось такі палочки. Вось тут трэба приклеіць і вось тут. Посереднице. Мам,
І зараз ще жабку. Ну ось. О, я бедная черепашка, мені жабка покривдила. Я хотіла їх пісні послухати, а вони так пригожо співали, але з мене посміялися. Ой, мені зараз так сумно. Пробач, черепашка. Ой, жабка, ти прийшла у мене просити пробачення? Да. Ну, дякуй. Добре, я пробачаю тобі, конечно. А можна я ще буду приходити і слухати, як ви співаєте? Да, добре. Ну, это одно слово. То зараз ми розвітуємося з дітьми. Ой, супер-супер. А можна зробити тіньовий театр, Мілава, як ти думаєш? Да, можливо. Ой, так ми на то як-небудь зробимо тіньовий театр. Вот ми навистрігаємо шмат живет, тим більше, що ми ще плануємо вистригати і вовчка, і вовёрочку, і можна буде цілу казку зробити, так? Да. Ну що ж, а зараз ми з вами розвітуємося. До побачення. Всього доброго. До побачення.